Промінь зорки з неба лівся, в тишиню ночних долин. Народився, народився, народився Божий Син. Народився, народився, народився Божий Син. Йон узяв собі на плечі незвичайний дивний льос, у обличчі чоловічим Божий Син Ісус Христос. У обличчі чоловічим Божий Син Ісус Христос. Зорка з неба ярко світить, сіє сяння по землі, каб дорослые і діти до Христа свой шлях знайшли. Каб дорослые і діти до Христа свой шлях знайшли. Промінь зорки запалився, самой радостной з новин. Народився, народився, народився Божий Син. Народився, народився, народився Божий Син. Не меў ты месца ў заездзе у час святы ў Бэтлееме, і нарадзіўся ты, Езу, у беднай стайні на сене. Не меў ты месца хоць збавіць, прыйшоў зямныя стварэнні, каб грэх Адама паправіць, прынесці нам суцяшэнне. Не меў ты месца хоць збавіць, прыйшоў зямныя стварэнні, каб грэх Адама. Молитвой починаем святую имшу, подчас якой представим Пану Богу наши просьбы, наши интенции. Особливым чином будем доручать Божьей милосердности Павлюкевич Юлию, выпрошиваючи для її ласку пробывания разбавленных у небе. А мы перепросим Пана Бога за наши провины, как мы могли с чистым сердцем скласть наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Амин. Пані
змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Усемогутный Боже, зайцовскую добрынёю выслухай молитвы Твоего народа, да поможи ему зразумець, што трэба рабіць, і дай силу да выканання пазнаных абавязкаў праз Пана нашага Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у єднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читання першої книги Самуэля. У тыя дні устала Ганна пасля таго, як елі і пілі яны ў Шілом, а святар Элія сидзеў у крэсле пры дзвярах святыні Пана. Яна ж у глыбокім суме малілася да Пана і горка плакала, і дала такое абяцанне, кажучы: «Пане Магуцяў, калі ты сапраўды глядзіш на гора тваёй слугі і успомніш мяне, і не забудзеш слугі тваёй, і дасі слузе сваёй дзіця мужчынскага полу, я аддам яго Пану на ўсе дні жыцця ягонага, і брытвы не дакранецца да ягонай галавы». А калі яна доўга малілася перад абліччам Пана, Элія назіраў за яе вуснамі. Ганна ж казала ў сэрцы сваім, хоць яе вусны варушыліся, голаса яе не было чуваць. Таму Элія думаў, што яна п'яная, і сказаў ёй Элія: «Колькі ты будзеш п'янай, працвярзей ад віна». Ганна сказала ў адказ: «Не, спадар мой, я няшчасная жанчына, і не піла я ні віна, ні хмельнога напою, але выліла душу сваю перед Панам. Не лічы слугу сваю дачкой Беліаля, бо ад вялікага болю і смутку майго я казала увесь гэты час». Тады Элія сказаў ёй: «Ідзі ў спакоі, і няхай Бог Ізраэля дасць табе тое, аб чым ты яго прасіла». Яна адказала: «Няхай знойдзе слуга твая прыхільнасць у вачах тваіх». І пайшла тая жанчына сваёй дарогаю, і ела, і твар яе ўжо не быў такі сумны, як раней. Усталі яны рана і пакланіліся перад абліччам Пана, вярнуліся і прыйшлі ў дом свой у раму. І зблізіўся Элькана да сваёй жонкі Ганны, і Пан успомніў пра яе, і зачала Ганна, і праз пэўны час нарадзіла сына, якому дала імя Самуэль, бо казала: «Я выпрасіла яго ў Пана». Гэта Слово Божие. Усім своїм серцем радуюся в Пану, усім своїм серцем радуюся в Пану. Узрадовалося моє серце у Пану, узнялася моц моя у Пану моїм. Раскрылися вусны мои на ворогов моих, бо радуюся я Твоей допомозі. Усім своїм серцем радуюся в Пану. Лук моцных ламается, а слабые подперезваются силою. Сытые наймаются за хлеб, а голодные отпочивают. Бесплодное семя их нараджае, аж мадетное знемогае. Усім своим сердцем радуюся в Пану. Пан
Он забиває і оживляє, кидає у отхлання, туль виводить. Он робить бідним і багатим, принижає і узвеличує. Усім своїм серцем радуюся в Пану, з пилу подимає бідного, се сміття узнімає убогого, ка посадить його з вельможами і дать йому спадщину трон хвали. Усім своїм серцем радуюся в Пану. Алілюя, алілюя, алілюя. Алілюя, алілюя, алілюя. Примите Слово Божие не як человечее слово, али як соправдное Слово Божие. Алілюя, алілюя, Аллилуйя. Pan z wami. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Хвала Тебе, Пане. У городе Кафарнаумie Jezus увайшоў у шабат у сінагогу і навучаў. І здзівіліся вученню ягонаму, бо ён вучыў іх як той, хто мае уладу, а не як кніжнікі. І быў тады ў сінагозе чалавек, апанаваны нячыстым духам, які закрычаў: «Што табе да нас, Езус Назаранін? Ты прыйшоў загубіць нас? Ведаю цябе, хто ты, святы Божы». Але Езус забараніў яму, кажучы: «Змоўкні і выйдзі з яго». Тады дух нячысты, таргануўшы яго і закрычаўшы моцным голасам, выйшаў з яго. І здзівіліся ўсе, так што пыталіся адзін у аднаго, кажучы: «Што гэта? Новае вучэнне, якое мае моц? Ён і духам нячыстым загадвае, і яны слухаюцца яго». І адразу разышлася пра яго чутка па ўсёй ваколіцы Галілеі. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Присядьте, калі ласка, на хвилинку. Умилованы у Христе Пану, браты і сёстры, сваім пабожным звычаем кожную нядзелю, а многія і кожны дзень прыходзім, каб удзельнічаць у святой літургіі Эўхарыстыі, каб слухаць Слова Божае, каб насыціць нашыя сэрцы гэтай моцай Божай. Штосьці падобнае адбывалася і за часоў Езуса, калі народ ізраільскі выбраны таксама ў святочны дзень, у дзень шабату, таксама збіраўся на літургіі ў сінагозе, каб слухаць Божае Слова і разважаць яго. Але у той дзень, калі людзі сабраліся там у сінагозе ў Кафарнауме і пачалі слухаць Слова Божае і навучанне яшчэ незнаёмага чалавека, Езуса, былі здзіўленыя. Езус увайшоў у шабат у сінагогу і навучаў, і здзіўляліся вучэнню ягонаму, бо ён вучыў іх як той, хто мае уладу, а не як кніжнікі. Мы жывём у супольнасці. Кожны дзень размаўляем, напэўна, з многімі людзьмі.
Спатыкаемся неаднойчы з людзьмі, якія паказваюць сваю ўладу, можа, моцным голасам, на павышаных танах, як кажуць. Хтось сябе займае вышэйшае становішча, займае ўладу, тады слухаюцца. Можа, не таму, што згаджаецца з гэтым чалавекам, але ён мае ўладу. Ёсць людзі, якія слухаюцца тых, хто, можа, табе падабаецца, кого лічым аўтарытэтам. Гэта таксама ў штодзённым нашым жыцці. Это можа быць настаўнік у школе, сябар, якому я давяраю, альбо у нейкай суполцы сярод сябраў ёсць хтосьці аўтарытэт, які як быццам вядзе за сабой. Это можа быць хтосьці сярод родных, блізкіх. А ёсць таксама людзі, якія не столькі слухаем яго прамову, сколькі мне, прыцягвае гэты чалавек. Але з Езусам Христом было інакш. Слухачы адчулі у Езусе не таго, чаму вучылі кніжнікі, чаго вучылі фарысеі, настаўнікі, правадыры народу выбранага, а як той, хто мае ўладу. Ён тлумачыў Божае Слова. Тлумачыў як той, хто мае моц у Божым Слове. Як у сваім Євангелії святий Ян написав, на початку було Слово, а Слово було у Бога, і Богом було Слово. Ён, Єзус Христос, гэта і з'яўляецца гэтым Божым Словом, які стварыў увесь гэты прыгожы свет. Нас. А ўжо як Сын Божий, пасланы ў гэты сам свет, каб гэтае Слово Божие вытлумачыць і абвясціць добрую навіну пра Бога, які кахае чалавека бясконца і хоча, каб мы вярнуліся да сваёй айчыны, да дому нашага айца. І нават, як чуем, нават духи нечыстыя слухаюцца яго. Таксама людзі здзівіліся, нават духи нечыстыя падчыняюцца яму. Можа выганяць злых духаў. І адразу варта звярнуць увагу на тое, што Дух Святы распазнаў Езуса Христа. Іншыя, нават вучні, нават не маглі сабе падумаць у сваіх думках, кім можа з'яўляцца іх настаўнік. Ішлі так, паклікаў іх. Але у душы да канца веры той не мелі. Але гэты нечысты дух абвясціў: ведаю, хто ты. Ты пасланец Бога. Ты прыйшоў знішчыць нас. Чаго хочаш, як быццам абараняецца. І вось пытанне, чаму дух нячысты, ведаючы, кім з'яўляецца Езус Христос, які ведае яго, ён бароніцца, не падчыніцца Езусу. Адказ можа быць адзін. Шатан, дух нячысты, ён найлепшы тэолог, ён найлепшы знаўца Бога, бо быў блізка Бога. Але ведаць Бога і пра Бога гэта не азначае прызнаць Бога сваім панам і Богам. Таксама і ў нашым жыцці шмат хто з нас знае шмат пра Бога, тэалогію, чытае Святое Пісанне, практыкуе практыкі рэлігійныя. Лічыць можа сябе пабожным, а так у глыбіні душы, чи я
лічу Пана Бога сваім Богам і Панам? Чи я так до конца веру знаць одно, а верыць зусім другое? І вось сёння Jesús Христос паказвае сваё сапраўднае аблічча. Ён Слова Божае, якое з'яўляецца Богам. Ён прыйшоў у гэты свет, каб мы не толькі слухалі Божае Слова, але каб прымалі яго ў сваё сэрца. Бо ён сапраўды мае уладу. Уладу, якую прынёс не каб панаваць над намі, не каб нас зрабіць нявольнікамі, але наадварот, каб нас прывесці да адной мэты, дадому нашага Айца, каб мы, слухаючы яго і выконваючы яго наказы, каб тым самым мы спаўнялі і волю Айца Нябеснага. А воля Айца Нябеснага ёсць тое, каб кожны з нас вярнуўся да дому нашага Айца ў небе. Амен. Праз Христа, які вучыць, як той, хто мае уладу, скіруем нашыя просьбы да Айца Нябеснага. Молімся за святы касцёл, каб з дапамогай Божай ласкі ён плённа абвяшчаў добрую навіну усім людзям. Цябе просім. Молімся, каб усе народы свету адчынілі дзверы сваіх краін Христу. Цябе просім. Молімся за людзей, якія перажываюць спакусы, каб Пан Бог вызваліў іх ад уплыву нячыстага духа. Цябе просім. Молімся за наших блізкіх памерлых, за Пакульневіч Юлію, за якою адпраўляецца сённяшняя імша, каб міласэрны збаўца прыняў іх у сваё валадарства. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб моц Слова Христа захоўвала нас ад уплыву зла. Цябе просім. Усемагутны Божа, пачуй просьбы тых, хто кліча Цябе у сваім няшчасці. Праз Христа Пана нашага. Амен. Як прибегли пастухи у Бетлеем, заспявали песню, что и мы пяем. Слава на вышинях, слава на вышинях и спокой на земле. Слава на вышинях, слава на вышинях и спокой на земле. И с поклоном кланялись все Ему, отдали пошану Богу нашему. Слава на вышинях, слава на вышинях и спокой на земле. Слава на вышинях, слава на вышинях и спокой на земле. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Пане наш Божа, нехай буде Тебе дасподоба ахвяри Твоєго люду, праз яку ён досягає освячення і атрымліває тое, аб чым шчыра просіць, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. З Духом Твоїм Угору серці узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна.
каб мы табе, святы Ойча, заўсёды і ўсюды складалі падзяку праз умілаванага Сына Твайго Езуса Хрыста. Ён слова Тваё, праз якое Ты ўсё стварыў. Яго уцелаўлёнага ад Духа Святога і народжанага з Панны Марыі Ты паслаў нам як збаўцу і адкупіцеля. Ён, спаўняючы Тваю волю, набыў для Цябе народ святы, распасцёр на крыжы свае рукі, каб смерць перамагчы і аб'явіць моц змартвых-стане. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, який идел имя Божие. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святай крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтае дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас згоднымі стаяць перад Табою, служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і краў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрашэнне, пра Пакуневіч Юлію і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе браннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча усемагутнай, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога.
Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакоі, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое валадарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоєю волей, одарить Його супокоем и едностью, які живеш и валадариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. За Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленное, покликанное на вечеру Егоною. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мяне, але скажи толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. Где ж Ты, Иисус, радость сердца, наимилейший Избавитель? Где жаданная потоля для души сутешитель? Дай мне духа покаяния от греху виратования. Где ж Ты, мой найлепший Єзу, у Тебе порятунок? Прагну я Тебе душою, о жаданый Иисусе. Мне легчей покуты зносить, як со мной Ты, Христусе. Без Тебе жить не жадаю, Тебе кличу, призываю, сподяюся на Тебе я, бо моя Ты надея. Без Тебе жить не жадаю, Тебе кличу, призываю, сподяюся на Тебе я, бо моя Ты надея. Молимся. Усемагутны Боже, покорно Тебе просим, каб Ты, кого Ты подмацовываешь своим сакраментом, годно Тебе служили,
і своїм життям були Тебе досподоби, праз Христа Пана нашого. Amen. Пан з вами, И с Духом Твоим. нехай вас благословить Бог Усемогутний, а і Отець, і Син, і Дух Святий. Amen. Ідіть у спокої Христуса. Дякуєм Пану Богу. Чому ж сьогодня ночка одніє, і як от сонця небо ясніє. Христос, Христос нам народився, Боже, світлом грешний світ озарився. Христос, Христос нам народився, Божим світлом грешний світ озарився. Чому ж сьогодні з неба аньоли людей збирають гімном веселим? Христос, Христос нам народився, Божим світлом грешний світ народився. Христос, Христос нам народився, Божим світлом грешний світ назарився. Ангел Панський звістував Панні Марії, і зачала Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей.